Шановне господарство, вітаю. Зараз вечір неділі, тому ми з вами зустрічаємося у нашому традиційному етері. Розмовляємо ми з вами про здоров'я, про різні його аспекти, про фізичне здоров'я, психологічне здоров'я, про мишці, про стрес, про нейрони, про нейропластичність, про гормони і про шмат що інше. Ось. Тому, безумовно, з задовольненням обміркуємо усі теми. Ви можете писати просто тему в коментарях, які вам цікаві, задавати ваші питання, і я по своїй можливості на ці питання буду відказувати. Давайте можете починати, хто перший з вашими питаннями буде цікаво. Ну, а поки що, про що варто ще відзначити, про так само таку ось важную тему, про яку кажуть, ось гэта і ўзровень тэстастэрону і ўсё іншае. Гэта, безумоўна, мае месца быць. Ведаеце, такая з'ява, якую называюць нават спермагедонам у негатыўным сэнсе, таму што канцэнтрацыя сперматазоідаў змяншаецца, сярэдняя цяглічная такая вось сіла мышца у мужчын зніжаецца, і ўзровень тэстастэрону таксама крышачку становіцца меншым. Асаблівая праблема яшчэ тэстастэрону ў мужчын у тым не проста, што ён становіцца крыху меншы, а ў тым, што ён рэзка падае. Калі паглядзець, напрыклад, на ўзровень тэстастэрону у плямён ахотнікаў-збіральнікаў як Хадза, там у сярэднім у мужчын будзе крыху ніжэйшы ўзровень тэстастэрону, але яго размеркаванне іншае. Ён захоўваецца на ўзросце 30-40 гадоў вельмі доўга, амаль да 80-90 гадоў. То бок мужчыны яны сапраўды маюць трывала доўгі высокі ўзровень энергіі. То бок менавіта там мужчынскі клімакс, як кажуць, гэта далей, гэта не значыць, што гэта прыгавор. Як вы ведаеце, мужчыны могуць захоўваць сваю фертыльнасць і нармальны ўзровень тэстастэрону даволі доўга, калі яны займаюцца сваім ладам жыцця і сваім здароўем. То бок гэта не такі запраграмаваны, скажем так, клімакс, як у жанчын, таму што там ён грае зусім іншую біялагічную функцыю. Вось. І, канешне, праблема нумар адзін – гэта вісцэральнае тлусценне, якое ўплывае на ўзровень тэстастэрону. То бок мы можам ацэньваць рэальны ўзровень тэстастэрону, проста гледзячы на талію. Чым шырэй талія, тым менш ўзровень тэстастэрону пры ўсіх іншых складніках. Вось такая вось сумная праўда, шановнае гаспадарства. Таму тут гэта вось такая гісторыя. Для жанчын таксама ж талія гэта найлепшы паказчык здароўя менавіта. Не заўсёды развіццё мышц, яно працякае добра. Вы, напэўна, вы 100% бачылі такіх атлетаў, мускулістых, але проста з вялізнымі жыватамі. То бок тут могуць існаваць самыя розныя спалучэнні. Праўдзівым застаецца толькі адно: чым меншы у вас узровень вісцэральнага тлушчу, тым вы здаравей. То бок яшчэ талія, яна адбівае не толькі той тлушч, які адкладаецца вакол пяцель кішачніка. Вісцэральны тлушч гэта больш шырокае паняцце. Гэта яшчэ і тлустая печань, гэта той тлушч, які адкладаецца ў шыі, гэта той тлушч, які адкладаецца вакол сэрца. Усё гэта мае значэнне. Вось. Таму гэта трэба, безумоўна, сачыць. Ну і, канешне, важны тлушч, які адкладаецца, гэта тлушч у сценках сасудаў. То бок ён таксама эктапічны. Існуе вельмі просты аналіз, адзін просты, адносна просты, другі дарагі. Але абодва даволі дакладныя, я раю яго асабліва мужчынам і жанчынам таксама. Першы, асабліва беларускім, зараз растлумачу чаму. Першы аналіз – гэта УЗІ, ультразвукавая дыягностыка, сонных артэрый, калі там мераецца адмысловы паказчык таўшчыня комплексу інтымамедыя. Вось тут такую датчыкам УЗІ выміраюць. Што гэта значыць? Таўшчыня комплексу інтымамедыя, яна адпавядае агульнай колькасці патаўшчэння ўсіх вашых сасудаў арганізма. То бок гэта такі вельмі даволі дакладны спецыфічны біямаркер. Чым больш тонкая, меншая таўшчыня комплекс інтымамедыя,
тым, значыць, здаравей вашыя сасуды па ўсім целе. Чым больш ён тоўсты гэты паказчык, тым, значыцца, горш праблемы ва ўсіх астатніх сасудах вашага цела. Танны, даступны, неінвазіўны такі вельмі тэст. І самае цікавае, што яго можна нават павярнуць назад. То бок, калі вы пачынаеце больш-менш інтэнсіўна займацца здаровым жыццём, таўшчыня гэтага комплекса інтымамеда можа зменшыцца. Значыць, вашыя сасуды літаральна схуднелі. Яшчэ раз звяртаю увагу, гэта не значыць, гэта не бляшка, я маю на ўвазе, гэта сама таўшчыня сасудзістай сценкі, адмысловага яго праслойкі. Другі паказчык гэта даволі дарагі, але супер круты. То бок, калі вы мужчына і вы хацеце зразумець свой рэальны рызыку на бліжэйшыя 10 гадоў, калі у вас, напрыклад, там няма, здаецца, вось вы не можете зразумець. Напрыклад, у вас ніякіх холестерин нязначна павышаны. Вы не разумееце, ці ёсць у вас такая сур'ёзная рызыка. Вам 10, 30, 40, 45 гадоў. І вы думаеце, вось з сэрцам як займацца, ці звяртаць на гэта ўвагу, ці трэба нешта больш інтэнсіўней. Незразумела, цяжка ацаніць рызыку. Вы робіце аналіз, камп'ютарная томаграфія на коронарны кальцый. І вы атрымаеце коронарны кальцыевы індекс коронарнага кальцыю. Што гэта значыць? Томограф робіць скан, і ён вызначае, колькі малюсенькіх там плямачак дэпазітаў кальцыю у вас увогуле ў сэрцы. І кожны такі маленечкі дэпазіт, што ён значыць? Гэта значыць, што дзесьці тут пачынае фарміравацца мікра-мікрабляшка, нейкае ёсць пашкоджванне ў сасудаў. І ведаючы агульную лічбу коронарнага кальцыя, мы можам загадзя зразумець той схаваны працэс, які адбываецца ў вас у сэрцы. І часам бывае так, што нават тыя людзі, у якіх клінічных рызыкі сардэчна-сасудзістых захворванняў, здаецца, няма, больш-менш нармальны холестерин, больш-менш актыўную лад жыцця ведуць, а ў іх у сэрцы сур'ёзныя праблемы. Гэта значыць, што нягледзячы на адсутнасць высокага холестерину ці ціску, ім трэба суперінтэнсіўна займацца сваім сэрцам і прафілактыкай і ўжо прымаць пэўныя прэпараты. І гэта вельмі важна, таму што гэта дазваляе выявіць тую групу людзей, якія, здаецца, ведуць больш-менш нармальны лад жыцця, а потым нечакана паміраюць ад хваробаў сэрца. Вось гэта нечакана, насамрэч, можна прадказаць з дапамогай такога тэсту. Вось, чаму гэта важна для мужчын, асабліва беларускіх? Таму што беларускія мужчыны маюць звышсмяротнасць у першую чаргу ад сардэчна-сасудзістых захворванняў і проста у непрымальна маладым узросце паміраюць ад хваробаў сэрца. Увогуле, гэта адлюстраванне такого больш такого вялікага фенамена і вельмі такого цікава, як сказаць, шкада, што ён існуе, але для навукоўцаў цікавага фенамену, які называецца звышсмяротнасць славянскіх мужчын. Што гэта значыць? Звышсмяротнасць славянскіх мужчын. Ці яшчэ называюць славянскі крыж. Славянскі крыж – гэта скарачэнне нараджальнасці і рэзкае павелічэнне смяротнасці насельніцтва, асабліва смяротнасць мужчын. Беларускія мужчыны увогуле сярэдняя працягласць жыцця. Зараз, ведаеце, мы не можам, у нас няма лічбаў дакладных, таму што з 19 года ўся статыстыка засакрэчана. Пасля таго, як адмовіліся у нас тут усе гэтыя, як памерла шмат людзей, пачалі хаваць гэтай лічбы, а потым з'ехала шмат людзей і працягваюць хаваць гэтай лічбы. Скажу толькі, напрыклад, статыстыку па нараджальнасці. Калі яшчэ там у 2014 годзе было каля 120 тысяч дзяцей у Беларусі, зараз лічба ўпала до 55 тысяч у год. Уяўляеце, то бок літаральна за некалькі гадоў у 2 разы скарацілась колькасць дзяцей. Не на 20%, так, як там плаўна зніжаецца ў некаторых краінах, а проста гэта абрушэнне дэмаграфіі страшэннае. І цікава, што ніхто зараз не ведае рэальную лічбу, колькі людзей жыве на Беларусі. Безумоўна, гэта не 9, там 200 тысяч. Некаторыя кажуць, што літаральна, што лічба можа быць 7 мільёнаў, то бок гэта прыкладна рэальныя лічбы каля 7 мільёнаў, а можа і менш. На жаль, ўсё засакрэчана, нічога не ведаем. Дык вось, асноўная прычына такой ранняй смяротнасці беларускіх мужчын, калі ўбраць самазабойствы, калі ўбраць алкаголь і розныя інтаксікацыі, гэта, безумоўна, хваробы сэрца.
Вось. Хваробы сэрца гэта не толькі нездаровы лад жыцця, але гэта і стрэс. І ён стрэс асабліва звязаны з сацыяльным статусам. Ну, што гэта значыць? Калі няма магчымасці рэалізавацца, калі няма магчымасці, калі цябе паважаюць, арганізм, асабліва мужчын, звяртаю на гэта увагу, жанчыны, яны не вельмі адчувальны вось да гэтых усіх статусных, там, хто ты ведаеш, з якога я раёну і гэтак далей, вось гэтых всіх гульняў. Таму іх сэрца і сасуды не так рэагуюць. А мужчыны вельмі адчувальны, таму што мець пэўную статус у іерархіі для мужчын гэта сур'ёзна ўплывае на ўзровень картызолу і стрэсу. І вось гэтае адчуванне сваёй бездапаможнасці, свайго рабскага стану, і нават калі чалавек займае нейкую пасаду высокую, але яго трымаюць за раба, за ніхто, вышэйшае начальства, калі ў яго няма адчуцця ўласнай годнасці і адчування таго, што не можа бараніць свае правы, сваю сям'ю, гэта вельмі цяжка перажываецца, і гэты прыгнечаны стан, ён паскарае развіццё сардэчна-судзістых захворванняў. Гэта было ўжо прадэманстравана шмат на людзях і нават на малпах, як сацыяльны статус на гэта ўсё ўплывае. У паўнавартасных грамадствах у любога чалавека, які нават не начальнік, існуе мноства спосабаў праявіць свой статус. Ну, напрыклад, ты працуеш звычайным працоўнікам, але ты лепшы на раёне па гульне ў дартс. Напрыклад, ты просто там працуеш, напрыклад, звычайным афіцыантам, але ты класна гуляеш у футбол і ваша каманда на двары ўсіх перамагае. І штука ў тым, што ў адрозненне ад прыматаў у чалавека ён можа гуляць у мноства гульняў, і ён можа выбіраць гэтыя гульні. Ён можа выбіраць тыя гульні, якія даюць яму пачуванне каманды, пачуванне свайго племені, пачуванне сваёй перамогі. І гэта карысна і пазітыўна ўплывае на яго жыццё. Таму для мужчынаў, безумоўна, такая парада і з сэрцам, і са статусам – гэта перамагаць. Каму цікава гэта глыбей, і жанчынам таксама, я пасвяціў гэтай тэме, таму што я ёй цікаўлюся, цэлую главу ў сваёй кнігі «Воля да жыцця». Там цэлая глава называецца «Сацыяльны статус». Ну, мы не любім сабе прызнавацца, што мы хочам крута выглядаць у вачах другіх людзей, што нам гэта важна, але насамрэч гэта вельмі глыбокая штука, якая ўплывае на нашае здароўе. Сацыяльны статус настолькі глыбокая штука, што нават у Штатах, дзе больш расслаенні, канешне, там існуе нават такі парадокс шкоды алкаголю. Што гэта значыць? Што алкаголь шкодзіць нашмат больш бедняку, чым чалавеку з такімі ж паказчыкамі рыска, але багатым. То бок, само валоданне грашыма, яно стварае пэўны спакой, пэўную рэлаксацыю, пэўнае пачуванне нейкай падушкі, і на чалавека розныя стрэсары перажываюцца, б'юць па яму зусім інакш. Вось. Таму гэта такая важная гісторыя. Насамрэч, ісці з кімсьці барукацца не абавязкова для падтрымання свайго сацыяльнага статусу. Самае лепшае адчуванне, што ты становішся лепш, гэта статусныя гульні з самім сабой. То бок вы становіцеся лепшымі за вас жа ўчорашняга. На 1%, на 2%, на 0,5%. Але галоўнае, вы самога сябе перамагаеце. І гэта насамрэч цікава, што гэта так жа працуе з пункту гледжання ўсіх гэтых сацыяльных цікавых механізмаў. Вы становіцеся лепш, вы самі сабе перамагаеце. Вы становіцесь альфай у параўнанні з сабой учорашнім. І крута, вам не патрэбны іншыя людзі, каб іх перамагаць, дастаткова сябе, каб задзейнічаць усе тыя біялагічныя механізмы, якія даюць вам адчуванне пераможцы ў сваім жыцці. Вось. Бачыце, у нас унутры усе рэсурсы існуюць. Шановне гаспадарства, вашыя пытанні, тэмы, якія вам цікава абмеркаваць, збірайцеся і пішыце ў каментарах. Я на іх задавальненнем усе адкажу. Чакаем.
Андрэй, як вы лічыце, ЛГБТ сёння з кожнага імбрыка, што гэта спроба збегчы ад чагосьці, фізіялогія ці мода? Ну, гэта міннае поле, вы мне гэтым каментарыям не падкладаеце, але коротка пра ўсе гэтыя гендерныя пытанні, калі нам цікава, я вам распавяду. Ну, глядзіце, па-першае, што трэба зразумець? Існуе пэўная біялагічная гісторыя, так? То існуе сапраўдная біялогія. То бок, напрыклад, гомасексуалізм – гэта біялагічная з'ява, якая існуе ў жывёл, якая існуе ў чалавека, якая, безумоўна, вызначана на біялагічным узроўні, на падсвядомым. Заразіцца ёю, ці імітаваць яе, ці змяніць сваю арыентацыю дзеля таго, як вы глядзіце, гэта практычна немагчыма. Гэта можа закладацца яшчэ дзесьці на ўзроўні біялогіі. То бок гэта абсалютна нармальная гісторыя, і абараняць правы людзей з гомасексуальнай арыентацыяй гэта цалкам нармальна, гэта ж такія людзі, як мы з вамі, і можа нават у чымсьці лепш, жартую. Вось, гэта мае сэнс, гэта абсалютна апраўдана, і грамадства ў даўгу перад німі. Але існуе і іншая гісторыя, якая называецца вось гэтых мільён гендераў, ведаеце, уся гэта гісторыя, пра кожны выбірае свой гендер, што гендер гэта сацыяльны канструкт і гэтак далей. Гэта зусім іншая гісторыя. Яна не мае ніякага дачынення да рэальных праблем рэальных людзей, якія абгрунтаваны біялагічна, а яна мае дачыненне да левай ідэалогіі. Што гэта значыць? З пункту гледжання, вось як працуе левая ідэалогія. Левая ідэалогія – гэта такая вельмі распаўсюджаная рэч. Як яна працуе? Яна знаходзіць групу нейкіх прыгнечаных людзей і кажа ім, што вас прыгнятаюць. Насамрэч, вы нейкія, вы іншыя. Вам патрэбна асвабадзіцца ад таго, што на вас навязалі. Навязваць могуць розныя рэчы. Раней гэта былі рабочыя, так? І левыя бальшавікі казалі, што вось вы зрабіце рэвалюцыю, захапіце для нас уладу, а мы вашым сялянам аддадзім зямлю, рабочым аддадзім заводы. Ну, вы ведаеце ўсю гэту казку, якая адразу пасля рэвалюцыі і сяляне, і рабочыя сталі рабамі ў літаральным сэнсе. Потым такая ж гісторыя левая, якія на захадзе, а гэта вельмі папулярны таксама на захадзе ўплыў, як ні дзіўна, там шмат марксістаў, там левая ідэалогія перамагае, безумоўна. Яны лічаць, што прыгнёчаныя, напрыклад, мігранты. Таму мігрантам трэба даваць усе правы, трэба іх завозіць актыўна, нельга іх ні ў чым абмяжоўваць, нельга іх адукоўваць, то бок лічыцца, што нейкае дзікунскае племя з Афрыкі чалавек, ён можа прыехаць і весці сабе абсалютна нармальна. Гэта яго, тое, што ён там кагосьці грабіць і гвалціць, гэта яго аўтэнтычная культура, нельга яму ніякія каштоўнасці паводзінаў наводзіць, бо гэта культурны прыгнёт. Вось, нельга адукоўваць гэтых людзей. Ну і зараз узяліся пасля гэтага пра гендерныя гісторыі. То бок, напрыклад, гэта адна гісторыя. А другой гісторыі левыя расказваюць, што яны прыгнятаюць. Напрыклад, не ведаю, розныя там арыстакраты прыгнятаюць, ці цар прыгнятае. Потым аказваецца, што вінаваты белыя людзі, яны дрэнныя, таму што яны прыгнятаюць. А зараз хто? Добрыя ўсе людзі, якія мяняюць свой пол, а дрэнныя гэта людзі выразнай адной арыентацыі. Яны дрэнныя, таму што яны не разумеюць, што гэта ім гендер нібыта нехта навязаў, нейкі прыгнятальны клас. І ўсё гэта робіцца выключна для таго, як гэта зброя для захопу сваёй улады, для захопу сваёй пэўнай улады. Вось усё, гэта выключна ідэалагічная гісторыя. Вось паглядзіце, напрыклад, Facebook заблакіраваў аккаунт вядомага навукоўца Рычарда Докінза літаральна пазаўчора. Толькі за тое, што той сказаў, што вось гэтая баксёр алжырскі з XY храмасомы павінны лічыцца біялагічным мужчынай. Усё, ён адразу заблакіраваны. І, дарэчы, усе гэтыя тэсты, яны ж да нядаўнага часу праводзіліся, ведаеце? Уся гэтая алімпіяды, 60-й, 70-й, 80-й, заўсёды праводзіўся генетычны тэст, XY храмасома, і ўсё гэта тады разыходзіліся, ты ці за мужчын ты граеш, ці за жанчыну. Усё было вельмі проста. Потым все гэтыя тэсты адмянілі і пачалі спартсменаў запускаць у жанчыны ці мужчыны так, як яны сабе лічаць самі.
Ой, вы паглядзіце, дарэчы, пра гендерныя ўсе гэтыя скандалы, яны вельмі цікавая гісторыя. Насамрэч, у 60-х годах, калі ўпершыню Алімпіядзе увялі генетычны тэст, знікла мноства папулярных спартсменаў. Плісы, здаецца, фамілія, ось былі такія сёстры, савецкія спартсменкі, 26 залатых медалёў, 26 рэкордаў, 6 залатых алімпійскіх медалёў лёгкаатлеткі. Скакалі, все было супер. Як толькі на міжнародным узроўні увялі генетычны тэст, гэтыя спартсменкі адразу зніклі, і ненаводныя мерапрыемствы, дзе рабілі генетычны тэст на Y-храмасому, яны ніколі не з'яўляліся. Вось такая цікавая гісторыя, там шмат чаго яшчэ знікла пасля гэтага тэсту. Глядзіце, і справа ў тым, што насамрэч, калі чалавек проста з'яўляецца носьбітам, незалежнасць, як ён сябе лічыць, але высокі ўзровень тэстастэрону, які забяспечвае Y-храмасома, дае перавагу у фізічных здольнасцях на ад 10 до 18%. Уявіце. Ось просто вы з вами спаборніцтва. Нехта, хто мае проста 10-18% перавагі ў хуткасці і ў сіле, просто залежнасць у сваёй біялогіі. Вось і ўся гісторыя. Таму, калі вы бачыце ўсе гэтыя штукі, звязаныя з абортамі ці гендерам, ведайце, што гэта выключна ідэалогія. Такая, як што муслімы не ядуць свініну. Гэта не мае ніякай рацыянальнага абгрунтавання, выключна рэлігійная гісторыя. Таму, пытанне гэта пра ўладу, ведаеце, як упершыню. Гэта спроба навязаць свае абсурдныя правілы астатняму грамадству, зламаць яго волю. Таму правыя фанаты, правая ідэалогія, яна спрабуе захапіць уладу над жаночым арганізмам праз аборты. Так, гэта правая ідэалогія. Левая ідэалогія спрабуе навязаць усяму грамадству, каб мы лічылі, не ведаю, там, жанчын мужчынамі і мужчын жанчынамі і гэтак далей. Гэтак абсурдна. Абедзве гэтай ідэалогіі, правыя і левыя, яны цалкам абсурдны. Што павінны рабіць чалавек са здаровым розумам? Ён павінны абапірацца на рэчаіснасць і абапірацца, безумоўна, на вельмі простыя факты. Ці мае нейкі чалавек права лезці да кагосьці ў спальню? Не мае. Адчапіцеся другіх людзей, што яны робяць у сваёй спальні. І з кім яны робяць? Не вашая справа, займіцеся, хопіць глядзець у чужыя спальні. Ці мае права нейкія чужыя дзядзькі ці дзяды навязваць жанчыне, што і рабіць са сваім целам? Не маюць. Ні маральнага, ні па закону, ніякага права. Гэта выключна такая ж тупасць, як рэлігійныя фанатыкі. Іншага вы разглядаць тут і не будзеце. Хоць яны гэта могуць абгрунтоўваць дзе ўгодна. Ці нармальная ідэалогія, калі нас застаўляюць мужчын называць жанчынамі і інакш, хаця мы відавочна можам зразумець, што гэта не так. Не, гэта не так. Так, існуе два полы. Так, існуе мноства прамежкавых ступеняў. Яны існавалі стагоддзямі, безумоўна, інтэрсекс, гермафрадытызм, ложны, розныя мутацыі, гэтак далей, яно таксама існуе. Але гэта вельмі рэдкія выпадкі. Вельмі рэдкія выпадкі. Яны ўсе маюць медыцынскую біялагічную аснову. То бок там можна проста ўзяць аналіз, узяць храмасому, знайсці, напрыклад, мутацыю, якая робіць парушэнне развіцця і гэтак далей. Без вось гэтых всех штукаў ўсё гэта астатняе не мае значэння. Так, далей. У Даніі адукацыя для мігрантаў абавязкова. Малайцы, гэта класная адукацыя шырокая. Каменты пра мужчынскую алапецыю і гэтак далей. Так, мужчынская алапецыя, яна мае і генетычную аснову, звязана з адчувальнасцю. Існуе смешная гісторыя, псеўданавуковая, але можа і навуковая. Чаму у мужчын развіваецца алапецыя ў гэтым узросце? Ведаеце, часы Афрыкі, вельмі спякотна, людзям патрэбна шмат бегаць, таму што мы бегалі і сваю дабычу рабілі. І гэтая дзіўная такая тэорыя навуковая кажа, што галаве трэба астываць. Але, калі ў мужчын пачынае расці барада і вусы, то галаве астываць цяжэй, яна пераграваецца. Таму кампенсаваць рост барады і вусоў у мужчыны пачынаюць выпадаць валасы тут. І то бок атрымаецца, што наш арганізм такім чынам спрабуе кампенсаваць
ну вось гэтую, каб падтрымліваць тэрмарэгуляцыю. Смеха, безумоўна, гэта такая гісторыя, але яны супадаюць. Чым больш тэстастэрону, тым больш расце і адчувальнасць і барада, а вось тут адчувальнасць валасяных фалікулаў да тэстастэрону іншы, воласы тут выпадаюць. Бачыце, такая вось рэгуляцыя. Так, такая вось гісторыя. Ці ёсць сэнс ужываць БАДы мужчынам пасля 40, анты-эйдж, крэатын, астаксантын? Ну, ведаеце, БАДы гэта надта агульнае слово. То бок пад БАДамі можа разумецца што іншае. Просто ўжываць БАДы, калі вы... Такое пытанне, ці хочацца мне нешта прапіць? Ці трэба мне нешта піць? Адказ не, вам не трэба нічога не піць, калі вы не ведаеце мэты. Розныя БАДы гэта могуць быць пэўнымі інструментамі. Многія іх функцыі могуць быць наўпрост заменены ежай. І гэта самы лепшы спосаб. Вось, хаціце больш крэатыну, ешце больш мяса. Вось, і гэтак далей. Некаторыя БАДы не могуць быць заменены, і таму, напрыклад, як астаксантын, ну, маюць месца быць. Але падобны да дзеянню да астаксантына лікапен, якога вельмі шмат у звычайных таматах. Ешце таматы, ўсё выдатна працуе. Вось, то бок, гэта проста інструмент, трэба разумець, чым харчуецца чалавек, ці існуюць яго пэўныя прагаліны ў гэтай галіне ў харчаванні і гэтак далей. То есть, гэта вельмі персаналізіравана. Шмат якія БАДы я там не раю, таму што яны могуць быць небяспечныя. Напрыклад, эпігалакатэхін, так? Зялёная гарбата ў таблетках. І вы ведаеце, што тут доза вельмі важна. Вось калі вы п'еце 1 кубачак зялёнай гарбаты, супер карысна. 2 супер карысна. Але пасля 800 грам эпігалакатэхіна у вас можа пачацца разбурэнне печані. Таму што ўсе гэтыя штукі, яны эфектыўныя, але вы ведаеце, што ці атрута, ці лек, ўсё залежыць ад канцэнтрацыі. То бок, эквівалентная доза 7 ці 8 кубачкаў гарбаты могуць вам разваліць усю печань. Ну, пры доўгім прымяненні, зразумела. А калі людзі, ну, выпіць 8 канцэнтраваных кубачкаў піць гарбаты штодзень, зразумела, ну, гэта рэдка такое можа назірацца, такіх вялікіх. Але выпіць там 2-3 канцэнтраваныя таблеткі БАДа з эпігалакатэхінам, ну, гэта лёгка. Вось, таму вельмі шмат лекавых гепатытаў ёсць, калі людзі п'юць незразумела што ў вялікай колькасці, гэта шкодзіць іх печані. Зараз гепатыты з-за БАДаў, з-за дабавак розных, яны вельмі частая з'ява, сустракаюцца больш часта, чым нейкія вірусныя гепатыты. Замарозка яйцаклетак да працэдуры эка. Ну, эка зусім нармальная працэдура. Вось, часам у людзей бываюць нейкія парушэнні з-за спаечнай хваробы ці нейкія іншыя праблемы, ўсё тут нармальна. Але часам, безумоўна, бясплоднасць, яна мае свае механізмы, мае нейкія хваробы, і добра б, канешне, людзям гэтыя хваробы заняцца і вылечыць. Таксама залежыць ад індывідуальнай гісторыі. Замарозка яйцаклетак, магчыма, мае сэнс, але не настолькі вырастае рызыка, там, плюс-мінус 5 гадоў, калі чалавек адкладае всю гэту гісторыю. Тым больш, што, як паказвае практыка, калі чалавек, чым даўжэй ён адкладвае з'яўленне дзяцей, тым менш верагодна, што яго гэтыя дзеці з'явяцца, таму што ён прывыкае да свайго ладу жыцця і не хоча яго рабіць. Замарожаны сок расткоў пшаніцы. Ёсць карысць. Няма карысці. Ёсць карысць, няма карысці. Атрымаўся нават нейкі верш. Вось, няма карысці, усялякія розныя, вось гэта, ведаеце, гісторыя пра расткі, пра пшаніцу, асаблівага сэнсу няма. Вот салата, зялёныя ліставыя, гісторыя тут смачна. Купіце зялёнай ліставой гародніны, зрабіце салату добрую, ці зрабіце смузі, з іх выпіце, і гэта нашмат больш крута і карысна, чым усялякія замарожаныя сокі расткоў пшаніцы. Яшчэ пытанне, шановне гаспадарства? Яшчэ пытанне у нас, здаецца, яшчэ... Давайте, вось, ужо 34 хвіліны. Апошняе пытанне на сёння задавайце. Ці вы можете нейкую тэму акрэсліць, мы пра яе яшчэ разбяром, што можна рабіць. Так.
Так, БАДы. Давайте на господарство. Ну, тады, калі вы збіраецеся з думкамі, у мяне для вас такі кароткі лайфхак, дзесьці ў рылсах ён быў. Я хочу яго яшчэ раз паўтарыць, таму што такая запатрабаванасць існуе. Глядзіце, вельмі класны, вельмі клёвы мы зараз з вами зробім. Добра, зробіце са мной зараз, окей? Просто я хочу, каб вы упэўніліся на сваім уласным досведзе, што гэта працуе. Глядзіце, вельмі часта мы пакутуем ад такой вось румінацыі. Ось калі навязлівая думка круціцца, немагчыма іх спыніць, і гэта просто вас высмоктвае у вас усе сілы, ведаеце такое. То бок, але хада думак у нашай галаве, яна звязана з тым, што мы гэтыя думкі прагаворваем. І гэта, то бок, рухі языку. Мы не заўважаем маленькія рухі, але яны існуюць. Другая гісторыя, калі мы думаем ці разважаем, мы рухаем вачыма, нашыя вочы рухаюцца. То бок, для таго, каб... І мы яшчэ часта робім розныя жэсты, нават такія крышачку-мышачныя, калі мы з вами размаўляем. Хтосьці больш, хтосьці менш, італьянцы, безумоўна, нашмат больш робяць. Але сэнс не ў гэтым, сэнс у рухах. І мы можам спыніць ці запаволіць свае думкі і дасягнуць спакою ў галаве, калі спынім 3 рухі. Рух вачэй, рух языка, рух рук. Окей? Як мы гэта робім? Як спыніць рух вачэй? Уяўляем тут кропку сабе і глядзім у яе. Вочы не рухаем. Другое. Бярэм язык і прыціскаем яго да цвёрдага неба. Паспрабуйце. Прыціснулі. Глядзім. І рукі, вось гэтымі разварочваем далонямі вверх і прыціскаем да бёдраў. І раз. І калі вы трымаеце ціск напружання тут рукі, у гэты момант, калі вы фокусуеце і трымаеце іх у напружванні, не даваючыся рухацца ні вачым, ні языку, ні рукамі, вы адчуваеце, як у галаве імгненна наступае пустэча, ціха. Унутраны дыялог спыняецца. Таму што думаць без руху языка, вачэй і рук немагчыма. Наша унутраная мова вельмі падобна да знешняй. Паспрабавалі? Паставце плюсик, у каго гэта атрымалася. Паспрабавайце гэта часцей, вы можете рабіць нават на 30 секунд. Такія невялікія прамежкі, спыняцца, і гэта вельмі карысна для таго, каб кантраляваць свой унутраны ход. Мы просто спыняем імгненна свой унутраны дыялог і насалоджваемся гэтай такой свежай пустэчай у сваёй галаве. Вось такі фізіялагічны лайфхак. Калі вы будете адчуваць, што думкі вас, вы не ўпраўляеце іх шмат, вы можете імгненна, літаральна за лічаныя секунды спыніцца, даць свайму целу і мозгу магчымасць перадахнуць, перавесці дух. Удых. Ладно, давайте яшчэ адзін лайфхак, раз ужо пайшла такая, і на гэтым скончым усё. Гэты лайфхак называецца двайны ўздых. Вот так само, ведаеце, існуе безліч дыхальных практык, яны ўсе класныя, але двайны ўздых гэта самае хуткае і простае. Што гэта? Вы робіце адзін уздых, і зараз такі, звычайна лёгкі, не прымушаючы сябе свой звычайны ўздых, а потым робіце яшчэ прыкладаючы намаганні мышачныя сілы. Трымаеце секунд 5 і павольна выдыхаеце. І часам, калі вы робіце адзін уздых, гэты лёгкі, без напружвання, на секунду заміраеце і робіце сілай прымусова другі ўздых. Вось у чым сэнс гэтага методу. Потым трымаеце і доўга выдыхаеце. Таксама вельмі простая імгненная практыка, якая дапамагае расслабіць мышцы, таму што часам
падчас стрэсу вось у нас такі спазм грудной клеткі, ведаеце, нібыта дыханне перахватваем, мы пры стрэсе пачынаем дыхаць іншых, гэта імгненна дазваляе расслабіць усю дыхальную мускулатуру і скінуць існуючае напружванне. Вось вам 2 антыстрэсавых лайфхакі. Калі ласка, карыстайцеся на наступным тыдні і павялічвайце усвядомленасць, што адбываецца з вашым целам і вашай галавой. Гэта вельмі карысна для здароўя і дабрабыту. Усім добрага тыдня, шаноўнае гаспадарства. Убачымся ў наступную нядзелю вечары. Калі ласка, загадзя рыхтуйце вашыя пытанні і прыходзьце ўжо з гатовымі тэмамі, тады ў нас будзе ўсё больш бадзёра і больш цікава і карысна і для вас, і ўсіх іншых, хто далучаецца да нашага этэру. Добрага тыдню. Дзякуй. Поспехаў вам.